пачакайце, спачатку з акцыі пачнем. Так, гэта з чым звязана? Вось я гэта зрабіў, каб падзякаваць Александра Рыгоровича за тое, што я тут. Правильно? Ну, в такім разе не магу не спытацца, а чый Крым? Чый Крым? Ну, гэта вядома. Гэта, вядома, гістарычнае пытанне, а я не гісторык. Так, тэма сённяшняя, мабыць, вы ведаеце? Толерантность. Подобается? Что-то слышали? Вось, толерантность. А что вы слышали? Что такое толерантность? Гэта невядома беларусам. Нет, ну... Не, беларусы... Ну, пачакай, увогуле, ніводны чалавек не толерантны. Гэта міф, на мой погляд. Ну, я лічу, што ніводны чалавек не талерантны. Ну, акрамя, мабыць, адзіныя талерантныя людзі, мне здаецца, гэта карлікі. Але мы да гэтага вернемся. Вось. Так, талерантнасць — гэта паважлівае стаўленне да людзей у незалежнасці ад таго, як яны адрозніваюцца ад цябе. Я прачытаў. Ну... Я прочитал, я подрыхтовался. Так, и я подумал, мабуть, сегодня будем, ну, там, поделимся некими историями, як мы сутыкались с толерантностью. И с нетолерантностью. Про толерантность белорусов пагутарым. Про толерантность белорусов пагутарым. Есть актуальная на гэта, про гэта, так. Есть такая соцсетка Threads, и там якую апанавалі беларусы астатнім часам. Ты хочаш распавесці пра Ігара? Ну, і пра Ігара. Так, спачатку вось пра што. Там дзяўчына напісала, што пераехала ў Мінск з Адзеса, Украіна. І яна напісала, што плануе адкрыць, яна мусульманка, плануе адкрыць, ну, краму з платкамі. З платкамі, так. І напісала, типа, напішыце, калі ёсць там у Беларусі мусульманкі, каму гэта патрэбна ці не патрэбна. І беларусы... Шмат напісалі, але не мусульманкі напісалі. Я магу прачытаць некаторыя каментары. Давай. Беларусь — христианская страна. Што не так? Наступны адказ. Другой страны не нашлось? Ну, а што не так? Шмат краін розных ёсць. Ну, так. Пакуль все добра. Наступны адказ. Тут на рускай мове ўсё напісана, таму што, ну... Таму што шмат турыстаў з Расіі ў Беларусі. Так, так. Так, это ўсё пішуць расейцы, якія пераехалі. И наступный отказ такие. Что-то мне подсказывает, что если я захочу в мусульманской стране продавать крестики, свечки или пасхальные яйца для проживающих христиан, меня забьют камнями. Я паўтараюся, але што не так? Никнейм человека ахахахахахаха. И далей человек отказывает на украинской мове. Вот тут есть отказ на ангельской мове, есть отказ на украинской и на российской мове. На белорусской не написали. Так, украинка написала Беларуси: «Дякую за позицию». Я не разумею. Гэта дакладна пад гэтым пастом напісала. Я Беларусі, дзякую за пазіцыю, прыемна чытаць, хай будзе вільна Беларусь. Ад каго? Ну, ад мусульманкі. Ну і вось, мне здаецца, я вось прачытаў гэта, я падумаў, блин, ну людзі нават, мне здаецца, людзі толькі глядзяць і бачаць там мусульман, якія, ну, там тэрарысты і, ну, пачынаюць хвалявацца, што гэта вось гэтыя. Ну гэта дзіўна, гэта ж, ну, проста платкі. Проста вырашыла прадаваць платкі, гэта там не бомбы, не... Ну, ты ведаеш, там, дзе і платкі, там і бомбы.
Блін, што ў чалавека ў галаве, ось у гэтай дзяўчыны, калі яна вырашыла просто хоць нейкі бізнес у Беларусі адчыніць. Ну, типа. Не, наогул, што это за кірунак для пераезду? Што это з Адесы ў Беларусь? Гэта далей, чым у Еўропу ехаць. Ты лічыш, што это правакацыя? Ну, конечно. Гэта, ведаеш, што ўсе намагаюцца расхістаць гэту лодку ў Беларусі. Беларускую стабільнасць. Беларусы жывуць спакойна, а нам нехта падсоўвае мусульман. Ну, это каб вы далей падсоўвалі Еўропе. Было б цікава, каб тую жанчыну потым праз Літву у Еўропу перадалі. На метеазондзе. Не, насамрэч гэта жудасна. Вось, але з аднаго боку мне гэта падабаецца, што вось гэта неталерантнасць беларусаў, што аб гэтым стала вядома, таму што ну, заўсёды лічылі ўсе, што беларусы такія вось такія добрыя, котики такія, а там не котики ніхуя. Мне здаецца, гэта наадварот паказвае, што ўсе такія ж мілыя просто не ведаюць толькі з навінаў. Ну там у Беларусі не так шмат, я калі ехаў, напрыклад, нават я калі ехаў у той же Мядзель, невялічкі гораду, ну там просто тое, што ў мяне чорная барада, яны, ну, іх гэта здзіўляла, разумееш? То бок людзі не бачылі іншых людзей. Просто чорная барада, не чорная барада, а чырвоныя вусны. Не. Я тады яшчэ быў ён. На самой справе у Беларусі не шмат мусульман, так? Я чытаў, што 10% толькі. Ну, я лічу, я думаю, нават менш. Ну, ты тут. Я тут. Ты тут. Зараз менш, да? Вось ты, калі жыў у Беларусі, ты неяк адчуваў гэта такое стаўленне да сябе? Якое? Ну, тыпу ты там адчыняў краму платкоў і... Ну не, мяне ж не вызначалі як мусульманіна, просто, ну, там, цыган. Ці габрэй. Габрэй, я памятаю, я быў у магазине Алмі, і там типы шлі побач, і я такі габрэйчык, мне сказалі. А, ну гэта не абразліва нават. Ну, калі ты габрэйчык, гэта не абразліва. Тому што ў Польшчы кажуць жыд. А, ну гэта абразліва. Гэта непрыемна. Гэта непрыемна. Я ў Польшы сутыкнуўся з самай мілай праявай антысемітызму ў маім жыцці аднойчы. Я быў на стрэльбішы, ну гэта ў ціры, там дзе сапраўдная зброя. І там ёсць інструктар, які там дае гэту ўсю зброю, зараджае. Спачатку хочу сказаць, што гэта вельмі так жахліва гучыць. Я сутыкнуўся з антысемітызмам. Я быў на стрэльбішы. Карацей, быў інструктар, які там дае гэту ўсю зброю, там глядзіць, каб ты не застраліўся, ўсё гэта. І там быў стэнд з гэтай ўсёй зброяй, і ты там выбіраеш, чаго ты будзеш страляць. Я там бачу, там стаіць, ну, бачна на гэтым стэндзе УЗІ. Для тых, хто не ведае, гэта УЗІ, гэта пісталет-кулемёт ізраільскі такі. І я кажу гэтаму чэлу. Я кажу, я хачу гэта. І он глядзіць на мяне такі, ну, я бы здзівіўся, калі б ты не хацеў. Даволі міло. А ты на што, на грошы паказаў? На немаўлят. Не, ну, Міхась, гэта неяк дзіўна хадзіць на стрэльбішча ў кіпе, ведаеш? Ну, УЗІ, калі ізраільскі, ну, тады зразумела ўсё, мне здаецца. Мне не падабаецца УЗІ ўвогуле, ніколі не любіў УЗІ. Ну, таму што у гульнях УЗІ, калі ты бярэш, там, калі пачынаеш страляць, там у сэнс у чым? Ты страляеш адначасова шмат куль, так? Выходзіць. Але фокус прападае. Ну, то бок ты страляеш, і ён ну, і не атрымліваецца папасць. Мне больш падабалася... Што? М-16? Гэта адкуль? Гэта ЗША? Гэта ЗША, так? Бля, ты калі з гэтымі вуснамі чырвонымі Пра зброю размаўляеш пра зброю, ты быццам такі, ведаеш, радыкальны ліберал. Калі б лібералы былі радыкальнымі, бы ўсё было добра ў краіне нашай.
А вось Польша толерантная страна? Ну, для мяне так, тому што я не сутыкаўся ніводнага разу з чымсьці дрэнным ад палякаў. Ну, мне здаецца, я і мала іх бачыў. А так, увогуле, я не сутыкаўся ні з чым. Вы сутыкаліся, мне здаецца. Не, я не сутыкаўся ніводнага разу. Твоя дачка сутыкалася. Но яна не я. Ну так, вось. Ну, Гэта её жыццё, яе праблемы, хай яна... Мне ўсё падабаецца. Ну не, яна сутыкалася некалькі разоў, у школе сутыкалася, калі дзеці казалі ёй мув па-польску. О, есть аж Польша, мув па-польску. Ну так, яны так казалі. Мне так напісалі, я напісаў, не зразумеў. Ну гэта непрыемна, яна некалькі разоў сутыкалася, але ну, мы там скардзіліся настаўнікам, і настаўніца заўсёды казала, ну мы нешта з гэтым зробім, і нічога не рабіла. А пры якіх абставінах гэта было? Ці гэта быў просто урок польскай мовы? Міхась, а ты як сутыкаўся з такімі праблемамі? Ці сутыкаўся? Тут, ці ў Беларусі? Ці... Ну, я не так даўно ўдзельнічаў у адным польскім шоу. І... Маш мінута. Ну. А вы бачылі? Міхась пачаў выступаць на польскай мове і... 1,5 гады таму. Не, я маю на... Ну так, 1,5 гады таму і ўжо... І ўжо ў берцах ходзіць. Хутка так ператварыўся ў польскага нацыка. Пераабуўся. Ну вось, і нават там выйграў праграму «Маш мінута». Ну, і многія палякі віншавалі мяне ў каментах. Некаторыя проста так і пісалі. Выйграў! Не ведаю чаму, але рабілі яны гэта на ангельскай мове. Won! Yes, I did, I won, thank you. А, так і пішуць «вон», гэта Вон, як гэта, на ну, расійскай як «вон»? па-расійскай «вон». Блин, клас. Яны так пісалі на самой справе? Могу показаць. Яны так табе пісалі? Дагэтуль так пішуць. Там, типа... Яны пішуць так? Так пішуць, і што, непрыемна? Не, ну, я ім так і адказваю. Yes, I did, I won, thank you. Адказваеш так? Ну. Што яны адказваюць на это? Выпердалы. І ты, yes, I выпердалі. Естыч польскі, мовіш па-польску. Блин, ну гэта непрыемна. Ну ва ўсіх краінах гэта ёсць. Гэта ўжо трэба ведаць. Гэта і будзе. Гэта ну, справа не ў тым, што нейкія народы дрэнныя ці краіны дрэнныя. Гэта толькі звязана з тым, што мы ўсе не вельмі адукаваныя. Ці баімся, мабыць, таго, чаго не ведаем? Ну, не вельмі адукаваныя і, напэўна, палітыкі неяк уплываюць на гэта. Ну, палітыкі заўсёды, ведаеш, яны перад выбарамі асабліва кідаюць нейкія такія тэзісы, і народ гэта ўсё слухае. Вова, мне таксама здаецца, што гэта палітыкі. Мне здаецца, палітыкі... Вось гэта большая праблема, ну, такая для мяне. Таму што я бачу, напрыклад, як... Што мне падабаецца, у Беларусі палітыкі так не робяць. Ну, там адзін палітык, а ў Беларусі на самой справе няма. Не кажы так, ён вельмі талерантны чалавек, ён любіць лесбіянак. Так, ён любіць лесбіянак. Ну і ўсё, гэта дастаткова. Ну, на самой справе ў Беларусі ніколі не было гэта нацыянальнага пытання на палітычным узроўню. То бок шмат людзей кажуць, што вось у нас і беларускага пытання ў краіне няма, але на беларускай мове ўсё роўна, ну, нешта крыху робяць, а яму ўсё роўна ўвогуле на нацыянальнае пытанне. Гэта па-мусульманскі. У ісламе, напрыклад, нацыянальнае пытанне, яно не павінна быць вартым. То бок Александр Егорович у гэтым плане, ну, сапраўдны мусульманін. Вось цікава, я сижу, думаю аб тым, што патрэбна нацыі, каб яна была талерантнай да іншаземцаў. Таму што, вось, напрыклад, у Беларусі мала іншаземцаў заўсёды, мала нацыянальнасці. Так. І неталерантныя людзі. Так. Ва Францыі шмат розных нацыянальнасцей, неталерантныя людзі. Так. Што рабіць? Як... Гэта трэба неяк адукаваць людзей ці што? Толькі адукацыя патрэбна, мне здаецца, адукацыя для ўсіх і для мігрантаў таксама, каб інтэграцыйная адукацыя была, каб людзі, ну, усе на адным узроўні атрымлівалі адукацыю, таму што тое, як пачалі рабіць
у заходніх краінах так Швецыя, Норвегія, там я ведаю, што там такія праграмы інтэграцыі вельмі добрыя. А ведаеце пра Швецыю і інтэграцыю, у меня есть жарт. Можна скажу? Раскажы, конечно. Вы ведаеце, што у Швецыі доўгі час была палітыка еўгенікі. Гэта што азначае? Хто ведае? Усіх дзяцей называлі Яўгені. Ну, гэта ў Беларусі такая палітыка была. А ў Швецыі хто разумее, пра што я кажу, там да 70-х гадоў, так, вы ведаеце? О, тады растлумачце. Так, жарт такі. Я рассказывал, что там палітыка еўгенікі была до 70-х гадоў. Што гэта азначае? Яны рабілі кастрацыю непрыгожых, а там людзей з складанасцямі нейкімі. Ну, там лепшых шведаў выводзілі. Лепшых шведаў выводзілі. Толькі лепшых шведаў. І яны гэта чаму рабілі? Каб самыя прыгожыя шведы былі, каб сірыйцы, калі прыедуць, толькі з прыгожымі шведамі ебаліся. Добры жарт. Добры жарт, падабаецца? Але, здаецца, што ў шведаў гэта спрацавала неяк. Ну, шведы прыгожыя. Я не ведаю, ці звязана гэта з еўгенікай, але яны прыгожыя. У нейкім сэнсе з гэтым таксама звязана. То бок трэба рабіць кастрацыю непрыгожых людзей. Так, ты пра гэта? Я пра гэта. Калі вернемся ў Беларусь, трэба гэтым занимацца. Так, мы вернемся ў Беларусь, каб вырашаць, у каго будуць дзеці, а ў каго не будзе. Так. Ну, добра, я згодзін. Зробім яшчэ асобнае гета у Менску. Гета, ну, дзе-небудзь... Які... Калядзічы. Ну, напрыклад. Заслаў. Ну, добра. Нейкае гета зробім, дзе... Для кастратаў? Ну, так, для непрыгожых людзей. Так, добра? Ты згоден? Ну, хай будзе, добра. А, ну, ты уже тут. Міхась, ты фашыст. А Міхась падобны на фашыста. Падобны, нешта ёсць. А ты падобны на антыфашыста. А я габрэйчык. Ну, мы можам, добра, пра гэта, пра выпадкі нейкія. Магу распавесці, які ў мяне выпадак у Беларусі быў. Адзін з самых першых, які я запомніў, гэта было ў школе. Мне бацька купіў на дзень нараджэння мячык. Я прыйшоў у школу. Ну, я там, не ведаю, 7 клас. І хлопец з 9 класу, і он попросил погулять, и я ему не дал погулять в мячик, и он мне сказал, вот за это вас хачей не любят. А чому ты не дал? Потому что я хач. Ты приехал в Украину, поважай жыхароў этой краіны. Так я Тебе дали дом, дай мяч, блядь. Не, ну ты ведаешь... Краіна тебе дала адукацыю, дах над головой. Дай ты гэтую хуйню скураную. Мне падабаецца, что у тебя позиция есть, да, ну, ось такі выпадак быў. Но я сутыкаўся толькі на рэлігійнай глебе. На рэлігійнай глебе толькі сутыкаўся, потому что я з Гродненскай вобласці, і там недзе 70% палякаў, католікаў, а астальныя гэта праваслаўныя. Так, палякі. Не, и мне... А где уніяты? Я не разумею. Где уніяты? Я читал, что у вас уніяцкая церква была. Где яны? Я не разумею. Москалі знішчылі? 200 год тому? А что католиков не знішчылі? Москалі? А чому? Не, я не веру. Москалі так не робят. Ну, я не чуў про гэта. Вось, і была нават такая прымаўка у там хлопцы ў двары казалі мне, што католікі нагадзілі на столікі. Навошта вы гадзілі?
Католики нагадили на столике. Але там быў адказ. Католікі таксама не дурні, прыдумалі адказ. Ну, у вас 70%. Быў адказ. Мы забралі 7 сабралі і вырашылі, прыдумалі адказ. Ён быў такі: а рускія не ведалі, селі ды паснедалі. Блин, Блядь, образливо пиздец. Не, ну... говном последовали? Так, говном последовали. А что ты подумал? Типа яны... Просто поснедали сильнее. Шо рускія снедаеце? А ты думал, что яны просто сели и поснедали, а сярод того, что яны снедали, было и говно на столе. И просто в этом... Ну, мне здаецца, першае, то, что вам сказали, як гэта гучала католікі? Нагадзілі на столікі. Ну, гэта нават не абразліва. Ну, нагадзілі. Ну, гэта тупа, я згодзін. Гэта, мне здаецца, ну, вельмі гучыць як беларуская абраза. Ну, такая, ведаеце, добрая. Не? Добрая. А адказ вельмі польскі. Адказ польскі. Засталося придумаць нешта на уніяту. Уніяты. Не, не буду. А уніяцкая царква гэта было нешта вось таксама нешта гэта ў Беларусі было, яны ёсць яшчэ. Ёсць яшчэ? Папляскайце уніяты. Не, ну а дзе ёсць? У Польшы? У Польшы ёсць. Уніяцкая царква, ідэя ў тым, што яны аб'ядналі царкву, так? Афіцыйна яно было так, але па факце просто папа рымскі вырашыў, падпарадкаваў гэту типа так. Я гэта кажу, як былы уніят. У меня маці ходзіць. А чаму ты маўчаў? Мы тут ўжо 10 хвілін размаўляем пра уніятство, і ты такі... А уніяты гэта хто? Вы захоўваеце сваё... Так. У вас што, крыж у вас? А чаму? Бог. Ці зорка перавернутая? Не, ён просто ведае, ён паглядзеў, як ставяцца беларусы да мусульман, такі, ой, уніятаў яны не сцерпяць. Ну, блин, у меня маці уніятка. А гэта якія традыцыі? Вы там барана забіваеце? Ну, блин, по факту все то же самое, что у католиков. Ну, типа, и все. То бок там ніякіх таких прыкметаў праваслаўных ужо няма. Там, типа, А, ужо няма. Ну, то бок... То бок вы католікі. Мне здаецца, нам патрэбна, калі мы вернемся ў Беларусь, вяртаць уніяцтва. Ну, і такое прымусовае уніяцтва будзе. Добра, записываем. Яўгеніка уніяцтва. Яўгеніка і уніяцтва. Гэта будзе ідэальная краіна. Так. І уніяцтва гэта будзе ўжо новае уніяцтва, гэта не праваслаўе і каталіцтва, а гэта будзе мусульманства, праваслаўе, каталіцтва, але вось як будзе. Гэта будуць мусульманскія традыцыі і падпарадкоўваюцца папе рымскаму. Ну, тады такое пытанне. На самой справе шовінізм бывае, ну, талерантнасць гэта не толькі пра нацыянальнасці, а пра адрозненне таксама у ўзросце, там... Гендер і там карлік, не карлік, вось гэта ўсё. Так можна казаць? Карлік? А што, а як казаць? Маленькі чалавек. Што? Ну, гэта для цябе карлік маленькі чалавек. Для мяне карлік гэта вялікі чалавек, такі ж, як і ты. Але зараз, пасля тваіх слоў, ты маленькі чалавек. Для мяне... Ну, я вось што зразумеў, што мы павінны, мне здаецца, мы павінны... Так. Ну, я не разумею, наогул вакол карлікаў гэтую ўсю спрэчку. Колькі гэтых карлікаў? 7, блядь? Нет, ну, блин, ну вось гэта мне не падабаецца. Іх на самой справе... Зараз я палічу. Паўмільёна па ўсяму свету. Паўмільёна? Так, ну мне здаецца, гэта добрая такая армія. Но я заўсёды думаў, а чаму у меня быў сябар карлік, і я яго пытаў заўсёды, чаму вы не аб'ядноўваецеся? Ну, іх ёсць у аднаго чалавека высокага. Я меў на ўвазе, ну, то бок, ну, ты... Ну, я б такое зрабіў. Калі б я быў прэзідэнтам, я б стварыў роту карлікаў, і зброя у іх была бы, ведаеш, такая... УЗІ. Карлікі з УЗІ. Ну, я пра тое, што гэта... Ну, гэта добра, гэта можна карлікі так
Ну, я бы сваю краіну бы зрабіў карлікавую. ДНР. Ну, ну, цікава было б паглядзець, як гэта адбываецца, не? Ну, цікавая ідэя. То бок, добра, еўгеніка, уніяцтва і вобласць карлікаў у Беларусі можна зрабіць. У нас адваротная Евгеника, так? Каб былі толькі карлікі. Каб былі толькі карлікі. Блин, ну гэта было б класна. Турызм быў бы 100% вялікі. Тебе, да рэчы, трэба аднавіць памаду. А, так? Ты з'еў. А я ўжо супраць. Ну, напрыклад, ці сутыкаліся вы з неталерантнасцю наконт вашого, наприклад, узросту, тое, што ты стары, ці ты, наприклад, ну, щось таке. Ну, тое, што я стары, заўсёды ты мне кажаш. А, нядаўна яшчэ дачка сказала. О, было смешна, распавядзі. Ну, я паспрабаваў падняць яе на рукі, а ёй 9 гадоў ужо. Яна важыць ужо, колькі там, я не ведаю, 30 кілаграм хіба. Шмат. Так, я ее поднял и кажу, тяжко. Она такая, ну, конечно, тебе 40. А мне не 40, но мне 39. Блин, класс. Что еще было такого? Ну, в детстве мне казали, что я толстый. Ты был толстый? Я не был толстый. Не, ну а на самой справе. Это православные зловались, у них не было что сказать уже, и они такие, ты толстый. Нет, ну ты был толстый. Блять, был. Потому что у тех, кто были толстые, я зауважил, что им, коли кажешь, а ты был толстый, яны кажут, ну не, я не был толстым, а яны были толстые. Ну, я был не толстый, я был такий пухловатый. Ну, это самые толстые люди. Но справа в том, что тут такое есть, градация. Так, гляди. Коли человек вельми толстый, на самой справе толстый, ты не будешь ему казать, что он толстый. Это, не смешно. А коли человек крыху толстый, як ты, кажуть, толстый. Ну, каб ты ведаў, што ўжо каб ты мне на балюча шляху. было. Так, ну я про тое, што гэта карысна, калі вось так кажуць. Калі вось, напрыклад, у вас штосьці адбудзецца, вы будете таўсцець, я буду казаць вам, ты жирабас, ты жирны, ну, каб вы гэта вам было балюча, і вы перасталі так рабіць. Калі ты Пашы кажаш пра тое, што ён стары, ты на што спадзяешся? Што ён заўважыць, што гэта не патрэбна. Добра, працую над сабой. О, можем пагутарыць крыху пра гомафобію. Давай. Хто сутыкаўся? Ну не было такого. Про гомафобію. Я быў гомафобам. Я быў такім, ведаеце, ну, колькі мне гадоў было? Гэта да 19 гадоў, мне здаецца, было ў мяне. Я быў такі чалавек, які не ведае ўвогуле геяў, але я вось чуў, што гэта дрэнна. А дзе ты чуў гэта? Ну, ад усялякіх там людзей. Ну, гэта ў паветры было заўсёды у нашых краінах. І я лічу, што я ўвогуле нават памятаю, што я такія рэчы казаў, што вось, не патрэбна, каб такія людзі былі і гэтак далей. Ну, такі сапраўдны гомафоб, які не ведае нічого такого. І як я перастаў быць гомафобам, я закахаўся. У хлопца. У дзяўчыну. Я разумею, логікі пака вы не бачыце. Але справа ў чым? Справа ў тым, што я і ў каханне не верыў. То бок я не любіў, у мяне было дзве ўпэўненасці ў жыцці. Што няма кахання і што нельга закахацца і што... А правильно? Так кажуць, закахацца? Так. Закахацца нельга, немагчыма, і што ей гэта неправільна. І калі я закахаўся, я такі, а чаму я ўвогуле вырашыў, што ей это неправільна, калі я нічого пра гэта не ведаю, і чаму я вырашыў, што... Ну, то бок разумею, што была рэфлексія, якая патрэбна, каб штосьці зразумець у жыцці. І мне здаецца, усялякі шавінізм ёсць у тых, таму я разумею, што адукацыя патрэбна, таму што шавінізм ёсць там, дзе людзі не разважаюць увогуле. Яны перанімаюць гэтую ненавісць як ідэю, тому што штосьці не любіць вельмі лёгка, мне здаецца.
Вось такая навучальная гісторыя хацеў расказаць. І як ты адукаваўся, каб вырашыць для сябе, што геі гэта добра? Як я зразумеў, што геі Так. это... Ну, я не думаў ніколі, што геі это добра, я просто такі, ну, бываюць геі. Добра, што бываюць геі. Ну, таму што у іх прикольныя рылзы. Геі хлопцы лепшыя рылзы робяць, так? Ну, я не ведаю, ці глядзіце вы, не? А я, да рэчы, бачыў вельмі смешны рылз, дзе гей збіраецца на СВО. Бачылі яго? Я бачыў, так. Гэта вельмі смешна, там сядзіць хлопец і кажа: я збіраюся на СВО. На СВО я возьму з сабой крэм. Мне ўвогуле здаецца, вось пра прапаганду кажуць, у нашых краінах кажуць заўсёды пра ЛГБТ-прапаганду, што ёсць нейкая ЛГБТ-прапаганда. І шмат людзей на самой справе вераць, што ёсць ЛГБТ-прапаганда. Ну, то бок, напрыклад, можна распавесці пра... Недзе ёсць такі ЛГБТшны азаронак. Во, я б хацеў, каб было. Так ён і так ЛГБТшны. Не, гаворыць, што азаронак гей. Чулі пра гэта? Ну не, ён 100% не гей. Ну не ведаю. Мне здаецца, што калі б быў гей, то... У яго рылзы не смешныя. Не, рылзы не смешныя. Ён нейкі такі напружаны чалавек. І мне здаецца, калі б ён быў гей, мы б усе ведалі, то там... Людзі б распавядалі адзін аднаму, не? Ну, мне здаецца, аднойчы Лукашенко скажа нешта. Ён жа скажа, што Пратасевіч шпіён. І аднойчы скажа, азаронак гей. Заўсёды быў геем. Ну... У меня есть сябра. Так. Ён сказаў, што шмат вядомых людзей Так. яны геі. Ну просто што умоўна ён ведае, а просто не ведае. Так і ён адкуль ведае, што шмат вядомых людзей. Таму што ён гей. А ён гей, і ён што, з вядомымі людзьмі геямі знаёмы? Чат. Чат, ну. Геі Беларусі. Беларускі геюн. А вам не здаецца, што калі б усіх мужчын выебалі мужчыны, было б лепей увогуле ў свеце? Таму што мне здаецца, увесь гэты шавінізм, усё гэта толькі таму, што вось мы такія напружаныя ад таго, што вось... Вось, я разумею, пра што ты, таму што ты заўсёды у напружанні, што аднойчы гэта можа адбыцца. Так. Вось, аднойчы это можа адбыцца, і ты не гэта стрымаешся. як экзамен. Ты жывеш і ведаеш, што аднойчы экзамен трэба здаваць будзе. Так. Вось, і хочацца ўжо хутчэй яго здаць і спакойна Мне існаваць. ўвогуле здаецца, што вось кажуць пра рай і ад, што рай і ад, вось усё залежыць ад таго, як ты будзеш сябе паводзіць на зямлі, так? Так. А мне здаецца, што гэта не так, калі хлопцы паміраюць, там наверху, ці ўнізе, ніхто не ведае, ім кажуць: так, глядзі, можаш папасць у рай, але для гэта трэба, каб цябе выебалі жорстка. Хлопцы, некалькі. Святары. Святары, ну так. Анёлы. Анёлы хлопцы. У нас ёсць спецыяльныя анёлы, якія ябуць мёртвых мужикоў, каб тыя папалі ў рай. Ну, таму што ў рай павінна, каб не было вось гэта ціску і напружання, разумееш? Разумею. Ну, вось. І мне здаецца, там трэба... Ну, вось ты, вось, напрыклад, табе скажуць: Паша, крывец, хочаш у рай? А і рай? Так, правильно? Так, добра. Хочаш у парадайз? Вось. У парадайз хачу.
Парадайз лепшае слово для этого. Дзе гэтыя хлопцы? Ну вось што? Ну вось, ты адразу згадзішся, так? Ты адразу згадзіся. Вось і я пра тое ж самае. Як вы ставіцеся да тых геяў у краінах, дзе гомафобія існуе як палітыка, але ўсе ведаюць, што гэты чалавек, там, напрыклад, палітыка, ён 100% гей. Як я ставлюся да такіх геяў? Так. А ёсць прыклады? Ну, амаль усе нашыя палітыкі. Ну, я вось там не ведаю, хто дакладна. У Расіі там кажуць, што гэта Володін. У нас 100% такого няма, тому што ну, гэта вельмі модна для нашых. Да рэчы, у нас не модныя палітыкі. Вось я подумаў, што Володін у Расіі кажуць, што ён гей. Гэта сапраўды так? Ну, кажуць, што ён гей. Ты з-за яго маленькіх вуснаў так лічыш. Не, а я вось падумаў, што Володін гэта не прозвішча на самой справе. Тое, каму належыць, так? Вось і думайце. Добра, наступнае. У якіх яшчэ выпадках можна сутыкнуцца з шавінізмам? Што гэта можа быць? Не толькі нацыянальнасць, рэлігія, рост, што яшчэ? Вага, што яшчэ? Так, эйджызм мы абмяркоўвалі. Эйджызм не. А, так, абмяркоўвалі. Сексізм. Сексізм. Калі да хлопцаў ставяцца толькі як да... да крыніцы грошаў. Так. Ну, гэта... Немагчыма жыць на самой справе. Немагчыма. Бо хочуць ад нас сексу толькі. Ну, так. Гэта... Сексуалізацыя мужчын, гэта... Калі нас больш любяць за цела, чым за той, які я чалавек. Я з дзяцінства памятаю, як заўсёды нас любілі за цела. Усе гэтыя позіркі. Ну, члены малявалі заўсёды. Мне гэта было вельмі сорамна. Я глядзеў, і з-за гэтага, ну, мне было сорамна, што ў мяне таксама ёсць тое, што вось малююць. Дзяўчыны малявалі заўсёды, так. Усе члены малююць дзяўчыны. Так. І ўвогуле дзяўчыны самыя вялікія лукісты ў свеце. На мой погляд. Хлопцы сталі лукістамі, тому што дзяўчыны зрабілі хлопцаў підаркаватымі. Ну, я так адчуваю, я так на самой справе адчуваю, што ну, штосьці здарылася такое, што ну, дзяўчыны... Вось так, мне здаецца, это стужка такая. Спачатку ёсць дзяўчыны. У іх яны нараджаюцца з гэтым, ну, з тым, што ўвесь свет ім кажа, што яны павінны быць прыгожымі. І у іх заўсёды гэтае хваляванне, ці прыгожыя, ці непрыгожыя, шмат іх з комплексамі, што яны непрыгожыя. Пахлопайце непрыгожыя, папляскайце. Ну, гэта ёсць комплексы, так? Гэта ўвага. А вы вельмі прыгожыя, як і ўсе дзяўчыны. Потому што я зараз скажу ёй, у астатніх будуць комплексы, што яны непрыгожыя. Я гэта ведаю. Трэба кантраляваць гэта ўсё. І яны хвалююцца, што яны непрыгожыя. Ну, там, ты шмат, мне здаецца, чуў ад прыгожых дзяўчын, што яны такі, ой, штосьці, вось, ёсць комплексы. А ёсць, напрыклад, не вельмі прыгожыя дзяўчыны, ну, напрыклад, ёсць тыя, хто наадварот такія бяруць, і гэтым прыгожым дзяўчынам кажуць, што яны непрыгожыя, што штосьці не так. Разумееш? Яны сябе адчуваюць не вельмі добра, і тым, хто, ну, кого яны адчуваюць на самой справе прыгожымі, у іх комплексы. Не разумею, чаму ты кажаш, што дзяўчыны зрабілі хлопцаў підаркаватымі. Ну, таму што, глядзі, яны пачалі казаць хлопцам, якія лічаць, што трэба, якія яшчэ не ведаюць, хто такія жанчыны, ну, такія без досведу хлопцы, і яны пад уплывам дзяўчын знаходзяцца, таму што яны баяцца страціць дзяўчын. І дзяўчыны ім кажуць, ты таксама павінен глядзець, як ты выглядаеш. Гэта вельмі патрэбна. Там, я не ведаю, там, ну, па-дзявочы неяк кажуць, што ты урод, неяк іншымі словамі. І хлопцы пачынаюць такі, ой, мне патрэбна таксама глядзець, якія, ну, там, ну, паглядзі, усе залы мацоўні, поўныя хлопцаў, якія хвалююцца, што яны уроды. Ну, так. А чаму? Таму што яны былі ў стасунках... Я не бачу, я не хожу туды.
Потому что ты прыгажуня. Стары прыгажуня. Но я про тое, што мне здаецца, у хлопцаў комплексы ад дзяўчын, у дзяўчын комплексы ад дзяўчын, А у тых дзяўчын ад іх матак. ад іх матак. Там вінаваты ўсім дзяўчыны. Ну, 100%. Ну, так, ну, гэта не сексізм, гэта псіхала... Ну, давайте так. Глядзіце. Хлопцы псіхалагічна слабыя людзі. Мы не можам нікому комплекса дадаць. Ну, не атрымаецца такого ніколі. Што? Так, дзякую. А дзяўчыны, яны псіхалагічна вельмі моцныя. У любой дзяўчыны, мне здаецца, ад маці комплексы, а ў маці ад дачкі. Ну, тому што яна маладая. Дачка маладая, а маці ўжо Маці старая. такая, яна як я, толькі маладая. Так, яна як я, толькі маладая. Гэта я ў мінулым. Ну, штосьці такое. Ну, я не ведаю, мы не жанчыны. Гэта толькі адчуванне. Інтуіцыя. Разумееце? А дзяўчына, ну калі дзяўчына ў комплексах з-за хлопца нейкага, ну гэта сорамна. Дзяўчыне павінна быць, потому что, ну калі цябе слабы псіхалагічная, слабая псіхалагічная істота ў комплексы выгнала, ну тут трэба хутка, ну, з гэтым выпраўляць сітуацыю трэба. Увогуле, увесь шавінізм ідзе ад дзяўчын. Так, гэта напрыканцы такі, ну, зараз я кажу, ніхто нічога супраць не кажа, таму я прыхожу да выніку, што увесь увогуле шавінізм ад дзяўчын. Ну, вось... Ну, ад каго ты чуў вось слова хач апошні раз? Ад маці, 100%. Ад маці, калі ты помніш, ты заехаў да мяне. Ну не, глядзі, моя маці таксама у нашай сям'і самы расіст. Ну, я ўпэўнены, што ўсе расісты гэта маці і бабушкі. Бабушкі асабліва. Ну на самой справе ёсць такое. У мяне бабушка гатавала торт, які называўся негритёнок. Расістка. А ў чым быў сэнс, што ён такі... Чорны, блядь. Чорны і малюнак баскетбольнага мяча. Класная бабуля. Ну вось, не дзед у цябе такое рабіў. Дзед не рабіў, мне дзед габрэем быў. А у вас не было торта габрэй? А яшчэ, я згоден з табой, таму што я заўважыў, што яшчэ больш за ўсё гамафобіі ад жанчын менавіта ідзе. Так гэта 100%. Ну, то бок, хлопец гамафоб, гэта просто дурны хлопец. І ён можа і забіць нават гея, но толькі таму, што ён дебіл. Да. А жанчына, гэта хлопцы, які гамафоб, натравіць на гея, каб ён забіў гэтага гея, мне здаецца. Можа быць 100 разоў такое было. Часто такое было? Ну вось я ўжо адказаў, я ведаў, што ты спытаеш. Не, так я не ведаю геяў, таму што іх забіваюць жанчыны. Мужики там, напрыклад, шавіністы, так бачаць мігрантаў, такі, ой, мігрант, чорнаскурыя людзі, не падабаецца. Мужик, калі яму на самой справе не падабаецца, ён будзе, ну, пиздзіцца адразу, мне здаецца. А калі б людзі былі мужики на самой справе шавіністы, як жанчыны, то яны б пиздзіліся заўсёды, кожны дзень. А мы у бяспецы жывем, мы любім, каб была бяспека, каб у цябе ты быў у бяспецы, я быў у бяспецы. Мы не шавіністы, а жанчыны, яны не могуць, яны, ну, фізычна слабыя. Калі б яны у іх быў моц мужскі, ну, мне здаецца, ну, кожны дзень мы бачылі, як жанчыны там нападаюць на іншых жанчын, на хлопцаў. Ну, вось я хацеў яшчэ сказаць, што пра гамафобію ад жанчын, таму што вось мне у каментарах на Ютубе бывае такое, што пішуць, а ты часам не гей? О, вось, гэта часта пішуць. Так, ты чытаў мае каментары, так? Ну так, не, я... Некаторыя нават пісаў. Не, ну мне таксама просто такое пішуць. Вось, і гэта пішуць заўсёды дзяўчыны. Жанчыны гэта пішуць. Так, ну гэта хлопцы так не пішуць. Не пішуць, вось. У хлопцаў гейскія жарты заўсёды добрыя. Да не, няма гэта там... Не, ну вы ж ведаеце, што жанчыны... Вы ж разумееце, што жанчыны гамафобы. Нет, конечно. Вы не, што, там... гэта такі сорам, што вы не прызнаецеся. Яны пішуць гэта...
Як вы расумажыце тое, што майму сябру пішуць, што ён гей у каментарах? Стары гей. І там такія абразлівыя каментары, што мне непрыемна, хоць я і не гей. Ну, вы решили, что это женщина. Так это жанчыны. Там жанчыны, там Галіна Степановна Там напісана. заўсёды Галіна Степановна і кветкі на аватары. Не. Ці земляніка. Вось гэта я сам... Это же не пашпорт. Так не, нават я вам скажу, нават вось гэтыя прагрэсіўныя феміністкі, вось у мяне быў выпадак, прагрэсіўныя феміністкі, нібы, спрабавалі мяне адмяніць з-за жарту пра тое, што я сказаў, што жарт нейкі быў, і яны такі, мабыць, скажам хлопцу, што ён гей. Нібы яны вось прагрэсіўныя, але ў іх гомафобія. Яны нават не разумеюць, што гэта гомафобна так пісаць. То бок яны імкнуцца, яны засароміць мяне, спрабуюць тым, што я гей. Мяне гэтым не засароміць. Я 100 разоў буду гей, но мне гэта не праблема. А яны лічаць, што гэта... А яны... Што? Што? Вось, так я 100 разоў сам казаў, я гей. Гэта не праблема, так сказаць. Наогул не праблема. Праблема ебацца ў жопу. А казаць я гей, гэта не праблема. Я пра то і кажу, а гэтыя нібы прагрэсіўныя людзі спрабавалі адмяніць, саромеючы мяне, што я гей. І так шмат разоў было з іншымі людзьмі, разумееш? Што яны спрабуюць сароміць людзей тым, што яны геі. Геі, гэта як? Як можна гэтым сароміць? Есть история про папу и отношения геев. Так. Короче, мы были в клубе, я рассказывала эту историю, вы знаете. Тут нават наши гледачы рассказывали ўсё ўжо. Это наогул паўтор гутарак просто. Короче, мы там познакомились с каким-то мужчиной, который, я немножко интолерантный, он не русский был какой-то, Што гэта значыць? Не русский. Беларус. Про толерантнасць. Дзе гэта не русский? Усе людзі не рускія, акрамя рускіх. Скажи там, больш чорны, там, я не ведаю, каўказец. Так а не рускі, што гэта значыць? Палякі таксама не рускія. Скажи паляку, ён рускі. Кстати, он там на полупольском разговаривал, что давно здесь. Та я таксама на полупольском размаўляю. Более того, он сказал, что он директор фирмы «Мир дверей» в Беларуси. И, короче, этот мужик, Славомир его зовут, он подпил... Славомир дверей. Он подпил, и, короче, он ко мне наклоняется и такой на ушко говорит: вот, короче, у меня есть куча тёлок, но они меня заебали, и теперь я трахаю мальчиков. И он это сказал мне, короче. А я это потом с папой танцевать, короче, на танцпол, и я это передала папе. И мне папа такой, типа, ему сказал, такой: фу, бля. Типа, говорит, у меня тоже есть куча тёлок, но я же мальчиков, типа, не трахаю. И вот у меня папа такой. Блин, может... Он что-то к папе, а папа лысый, типа, он к папе что-то наклонялся, там его что-то в шею целовал, короче. Бля, я не знаю, что там могло быть. Цілував у шею, а тата нічого не робив, так? Я хлопців не трахаю, але у шею хай цілують, блин. Блин. Я тоже не поняла этого мува, мне кажется, папа просто был очень доверчив к этому миру. Гэты Міру дверей. Славамір, ён вельмі такі адкрыты чалавек, ён можа назваць краму «Мір адкрытых дзвярэй». А вы чулі гэтую тэорыю, што, гетерасексуальны мужчына недзе пасля 40, уже блізка, могуць перастаць быць гетерасексуальнымі. Так гэта, я пра то і кажу, што гэта на самой справе сэнс усіх хлопцаў. Мы ў напружанні жывем. Заўваж, пасля 40 мужики менш напружаныя. Гэта ўсё, для нас напружанне, жадаць жанчын. Для нас гэта напружанне на самой справе. Сёння гутаркі заканчиваюцца так. Усе дзяўчыны ўстаюць, сыходзяць, і мы зачыняем дзверы. Так, я хотел сказать, что мы гутарым ужо даўно, але менавіта сёння мы дагутарымся.
А мабыць, у кого-нибудь яшчэ, напрыканцы, давайте, у кого яшчэ ёсць гісторыі, дзе вы сутыкаліся з неталерантнасцю. неталерантнасцю? Ці наадварот, мабыць? Мабыць, у кого-нибудь ёсць гісторыя. Можа, штосьці апошняе неталерантнае чулі Ці па-за межамі гэтага пакою? У меня есть гісторыя, калі я быў неталерантен не так давно. Грамілі мы неяк сінагогу. О, так. О. Я працюю таксуйте зараз. Так. Кіровцем. Так. І крацей. Ну, не пасажирам. Да. Я уласник Убера. Крацей, трапляють баб польські. Ага. Це саме цікаве. І вони всі мені розповідають, що вони на неким секретному сайті глядять вельми секретну інформацію об тим, що темноскурі хлопці, і не тільки хлопці, і дівчини, вже з'їли всіх дітей во Франції. І зараз ломяться у Польщу, аби їх з'їсти. Всіх дітей. Тільки Кароль Навроцький тримає. Так, ну што, скончым на тым, што трэба... Не трэба ўсіх любіць, але трэба не ненавідзець усіх. Не трэба ўсіх любіць, але не трэба ўсім казаць, што ты не любіш кагосьці. Так, вось. Калі табе хтосьці не падабаецца, ну... Прамаўчу. Ну, пачакай, пакуль ён цябе ўдарыць. Альбо напішы пра гэта ў інтэрнэце. Так, вось, калі ж хтосьці не падабаецца, пішы ў каментарах пад стендапам Паша. Дзякуй, што прыйшлі. Дзякуй, вельмі прыемна было з вамі правесці час. Так, дзякуй вам.